пастухом Дмитрием Пухальским. Пахвалёны Езус Христус. Добрый вечер, паважаныя радыёслухачы, ля мікрафона ксёндз Дмітрый Пухальскі. І сёння, як у кожную пятніцу, мы збіраемся разам, каб паразважаць над кананічным правам у жыцці хрысціяніна. Сёння дзень у касцёле спецыяльны дзень, незвычайны. Чаму? Таму што 2 лістапада кожны год, як мы ведаем, это дзень, калі касцёл успамінае ўсіх памерлых вернікаў. Учора мы адзначалі урачыстасць усіх святых, аддавалі пашану тым, хто ўжо знаходзіцца з Богам у ягоным валадарстве, а сёння і на працягу бліжэйшых дзён, пра гэта я яшчэ нагадаю, мы сваімі малітвамі хочам дапамагчы тым, хто ўжо адышлі з гэтага света, але якія яшчэ знаходзяцца ў чыстцы, якія яшчэ сапраўды патрабуюць нашых малітваў і нашых ахвяраванняў. Вельмі цешыць тое, што з нашай мінулай перадачы сапраўды і ў курыю, і на прыватным, і на почту, і нават сёння на Вайбер пісалі людзі з рознымі пытаннямі, якія датычаць менавіта гэтай тэмы, якую мы цяпер абмяркоўваем, якая так сталася, што сёння таксама перажываецца ўсім касцёлам, а менавіта аб тэме касцёльнага пахавання. І першая справа, на якой больш за ўсё было пытанняў, на якую хацелася таксама мне парушыць, хаця я ўжо пра гэта некалі казаў, але, напэўна, варта ў гэтыя дні ўспомніць, гэта справа адпустаў. Напэўна, усе мы ведаем, і шаноўныя пробашчы нам заўсёды нагадваюць, што ў дзень з 1 па 8 лістапада можна атрымаць адпуст, які можна ахвяраваць у інтэнцыі памерлых вернікаў. Вось гэта ўсё праўда, толькі тут узнікаюць пытанні ў многіх людзей, і сапраўды гэту тэму адпустаў, менавіта адпусты, якія звязаны з гэтымі урачыстасцямі, з гэтымі ўспамінамі, якія мы цяпер абходзім, варта нагадаць. Наогул, калі мы кажам пра адпуст, то ёсць канкрэтныя вымаганні, канкрэтныя прадпісанні права, якія гавораць, калі чалавек у якім стане можна атрымаць адпуст. Дык вось, для атрымання адпусту першая рэч, чалавек павінен быць у стане асвячальнай ласкі. Што это такое? Напэўна, мы ведаем, то есть трэба быць пасля святой споведзі. Не мець на душы, не мець на сумленні граху. Цяжка граху, канешне. Ну і касцёл вучыць, што трэба таксама выключыць усялякую прывязанасць да граху, нават лёгкага. Гэта, канешне, такое патрабаванне даволі складанае, у якім сэнсе, таму што цяжка адкрэсліць, што значыць чалавек мае прывязанасць да граху або не мае прывязанасці да граху. Мы ведаем, што падчас сакраментальнай споведзі мы заўсёды, кажам, што больш пастараемся выправіцца, пастараемся, каб больш не грашыць, але, на жаль, жыццё паказвае, што не так лёгка са сваімі грахамі змагацца. Поэтому вось гэты умовы ў касцёле ёсць, але найважнейшае, што для атрымання адпусту чалавек павінен быць у стане ласкі асвячальнай. Нельга сказаць, што я вось сёння выканаю ўсе чыннасці неабходныя для адпусту, а як будзе магчымасць, праз тыдзень, праз месяц, калі чэргаў будзе менш у касцёле, тады паспавядаюся. Не, так гэта не дзейнічае. Для атрымання адпусту першая рэч, гэта трэба быць у стане асвячальнай ласкі. Другая рэч, якая патрэбна для атрымання адпусту, гэта прыняцце святой камуніі. Вось і тут у сувязі з гэтымі днямі ёсць пэўная, можа быць, недасказанасць, можа была ў нашых перадачах, аб якой таксама скажу. Чаму? Таму што, забегаючы трохі наперад, скажу, што ў гэтыя дні з 1 па 8 лістапада адпуст можна атрымаць за наведванне могілак і малітве ў інтэнцыі памерлых. Тады нараджаецца пытанне, а дзе камунію святую прымаць? Бо мы ведаем, на жаль, на нашых могілках далёка не заўсёды ёсць капліца, далёка не заўсёды ёсць святар, далёка не заўсёды ёсць святая імша, і далёка, можа, не кожны дзень, калі могілкі недзе далёка ад святыні знаходзяцца, можна прыняць святую камунію. Як быць у такой сітуацыі з отпустамі? Але пра гэта скажу праз некалькі хвілін. І трэцяя справа – гэта адмаўленне малітвы ў інтэнцыях святога айца.
Да? То есть мы кажам не за святого айца, не там об яго здароўі, благаслаўленні, толькі малітва ў тых інтэнцыях, у якіх моліцца святы айцец у гэты час. Гэта інтэнцыі кожны месяц публікуюцца на розных старонках інтэрнэт, сёння гэта не праблема, але кожны месяц святы айцец мае спецыяльныя інтэнцыі, які таксама даручае, каб увесь касцёл разам з ім маліўся. Дык вось гэтыя тры умовы для атрымання адпусту яны неабходныя. То есть нельга атрымаць адпусту, не будучы ў стане ласкі, то есть не будучы ў святой споведзі, нельга атрымаць адпусту, не прымаючы святую камунію, і нельга атрымаць адпусту, не молячыся ў інтэнцыях святога айца, прычым гэта чалавек павінен рабіць, як мы кажам, асознана. То есть я павінен ведаць, што я зараз хачу атрымаць адпуст. То есть зараз тыя чыннасці, якія я буду чыніць, то есть яны сапраўды накіраваны на тое, каб атрымаць адпуст. І калі гаворка ідзе пра гэтыя канкрэтныя дні, да, то касцёл гаворыць нам, што у кожны дзень з 1 па 8 лістапада за пабожнае наведванне могілак і малітву за памерлых можна атрымаць поўны адпуст, які можна ахвяраваць толькі за памерлых асобаў. Бо наогул, калі мы кажам пра адпусты, не ў гэтых днях, а наогул, то адпуст можна ахвяраваць або за самога сябе, або за асобу памерлую. Дык вось у гэтых днях з 1 па 8 лістапада 8 дзён адпуст можна атрымаць толькі за памерлага чалавека. Ахвяраваць яго можна толькі ў інтэнцыі памерлых, спаўняючы тыя самыя умовы. Да? То есть касцёл гаворыць наведаць могілкі і памаліцца ў інтэнцыі памерлых. Да? Але гэта дадатак да таго, што неабходна для кожнага адпусту. То есть трэба быць таксама ў стане ласкі асвячальнай, трэба прыняць святую камунію, трэба памаліцца ў інтэнцыях святога айца. То есть гэтыя першыя тры умовы, яны нідзе не дзяюцца. Яны неабходныя для таго, каб атрымаць поўны адпуст. То есть калі чалавек не быў у споведзі, не паспавядаўся, пойдзе на могілкі, памоліцца за памерлых, ён адпусту не атрымае. Да? Таму што сапраўды, гэта справа вельмі паважная, касцёл ставіць пэўныя вымаганні, якім мы павінны падпарадкавацца. Толькі тут з'яўляецца пытанне, якое я ўжо закрануў некалькі хвілін таму назад. Як быць у сітуацыі, калі сапраўды касцёл далёка, няма магчымасці прыняць святую камунію? Мы ведаем, што часамі людзі едуць за многа сотняў кіламетраў у гэтыя дні, каб наведаць магілы сваіх блізкіх. Не заўсёды, далёка не заўсёды там ёсць касцёл, далёка не заўсёды ёсць святая імша. Як быць у гэтай сітуацыі? Тут касцёл гаворыць так, што, канешне, трэба быць у стане ласкі асвячальнай, святую камунію можна прыняць у іншы час. Да, то есть не абавязкова ў гэты дзень. Калі, напрыклад, будзе заўтра 3 лістапада, субота, нядзеля 4, многія людзі выберуцца, напэўна, могілкі для сваіх родных, блізкіх. І можа, не заўсёды там будзе святая імша, можа, не заўсёды там будзе магчымасць прыступіць да святой камуніі. Тады што? Ідзём на могілкі, молімся за нашых блізкіх памерлых, молімся таксама ў інтэнцыі святога айца, паспавядаўшыся у бліжэйшы час, калі будзе магчымасць, прымем святую камунію. Да? І тады ўсе гэтыя чыннасці разам сабраныя, яны дадуць нам магчымасць атрымаць поўны адпуст. І гэта справа вельмі важная. Але сёння, як я ўжо сказаў на самом пачатку, сёння ў касцёле дзень спецыяльны. Да? Сёння дзень, калі касцёл успамінае ўсіх памерлых вернікаў, і з гэтай нагоды зноў-такі ёсць яшчэ адзін адпуст. Да? То сёння за наведванне касцёла або капліцы, так, толькі за наведванне касцёла і капліцы у дзень 2 лістапада можна атрымаць таксама адпуст. Да, то есть сёння не абавязкова быць на могілках, менавіта сёння 2 лістапада. Да, то есть сёння гэты адпуст можна атрымаць таксама, будучы у касцёле або ў капліцы, зноў-такі молячыся ў інтэнцыі памерлых і выконваючы ўсе іншыя умовы адпусту. Калі так паглядзім, уважліва на тое, што я сказаў, што атрымоўваецца, што сёння менавіта 2 лістапада можна атрымаць 2 адпусты.
два адпусты, якія адрозніваюцца паміж сабой. Першы адпуст — это менавіта за наведванне касцёла, малітву за памерлых вернікаў, прыступанне да споведы святой камуніі, і другі адпуст, які можна, як вы казаў, атрымаць кожны дзень з 1 па 8 лістапада, таксама і 2 лістапада за пабожнае наведванне могілак. Толькі тут ёсць адно «но», калі мы хочам атрымаць два адпусты, якія можна ахвяраваць, канешне, за 2 асобы, тады мы павінны 2 разы прыняць святую камунію. То есть быць 2 разы на святой мшы, 2 разы прыняць святую камунію. Такую магчымасць касцёл дазваляе. Нагадаю, што на працягу дня кожны вернік можа прыняць другі раз святую камунію, калі ён другі раз поўнасцю удзельнічаў у святой мшы. То есть, правда, так гаворыць, не абавязкова першы раз поўнасцю удзельнічаць, могуць быць розныя абставіны, чалавек можа спазніцца, можа яшчэ нешта стацца, але другі раз павінен абавязкова поўнасцю удзельнічаць у святой камуніі, у святой мшы і прыняць святую камунію. Гэта рэчы, якія звязаны менавіта з адпустам, якія касцёл дае гэтую вялікую ласку поўнага адпусту, як мы кажам, то есть поўнага прабачэння усіх часовых караў нашым блізкім памерлым. І мы верым, што пасля гэтай малітвы яны сапраўды ўжо будуць знаходзіцца разам з Богам у ягоным валадарстве. Сапраўды, гэта такая ласка, якую памерыць нічым нам немагчыма. Ласка, якую касцёл дае сваім вернікам, і нашым абавязкам, напэўна, з'яўляецца тое, каб мы з гэтага карысталіся. Каб у гэтыя дні, можа, нават не адзін дзень, а некалькі дзён па магчымасці пайсці на могілкі, памаліцца за нашых блізкіх памерлых. Другая, можа, група пытанняў, якія на працягу гэтага тыдня таксама рознымі спосабамі да мяне даходзіла. Былі некалькі асабістых спатканняў. Зноў-такі скажу, па вайберу атрымаў адно паведамленне ад адной дзяўчыны. Пытанне, якое датычыць аб тым, што мы пачалі гаворку мінулы раз, а менавіта пытанне касцёльнага пахавання. Мы казалі аб тым, што так, кожны вернік павінен быць хаваны ў сваёй парафіі, павінна быць святая імша пахавальная, гэтак далей. І тут пытанне тое, што я ўжо трошкі закранаў, пытанне Мінска. Мы ведаем, што Мінск, на сённяшні дзень у Мінску існуе 17 парафій. На жаль, можа, далёка не заўсёды ёсць магчымасць у кожнай парафіі зрабіць святую імшу пахавальную, прывесці цела. Ведаем, у горадзе это так неяк трошкі змазана, перапрашаю за гэта слова. Усё часцей у Мінску святара выклікаюць або дадому, або ў рытуальную залу, або нават у крэматорыі, або на могілкі. Тут залежнасць ад абставінаў, у каго як атрымоўваецца, як з людзьмі, як з транспартам, як са знаёмымі, яшчэ многа-многа ўсяго. І пытанне, якое адна дзяўчына задала, ці гэта не будзе грахом, калі там памерла яе бабуля, што яны не звярнуліся да свайго пробашча, а менавіта праз фірму, якая займаецца пахавальнымі паслугамі, якая аказвае пахавальныя паслугі, яны заказалі там усё, што было, і таксама запрасілі святара праз гэтую фірму. Ці не будзе гэта грахом? Адразу скажу, што такія справы, напэўна, не разглядаем у перспектыве граху ці не граху. Ўсё ж такі, у канцы канцоў святар быў. У канцы канцоў святар памаліўся за гэта чалавека. Таксама спадзяёмся, што святая імша была адпраўлена за гэта чалавека. Толькі хачу падкрэсліць зноў-такі тое, можа паўтарыць яшчэ раз тое, аб чым казаў у мінулых перадачах. То есть это сувязь чалавека з парафіяй, са сваёй парафіяй, яна існуе ад моманту нараджэння або хросту чалавека аж да моманту таксама пахавання. І тут нідзе гаворка аб тым, каб ісці прасіць у пробашча дазвол, каб недзе пахаваць на нейкіх могілках, каб пробашч там нейкія спраўкі даваў, ці браў, ці гэтак далей. Не. Проста натуральнай рэччу з'яўляецца тое, каб пробашч, які ведае сваю парафіяльную супольнасць, каб ён ведаў, што нейкі член гэтай супольнасці ўжо адышоў у вечнасць. Бо ў мінулай перадачы я таксама казаў, былі такія сітуацыі, калі, на жаль, старэйшы чалавек хадзіў у касцёл, маліўся, пасля раптам знік, ніхто не ведае, дзе ён дзеўся. Аказалася ўжо пасля, ходзячы па калядзе, аказалася, што чалавек памёр, прычым памёр, і, на жаль, была такая сітуацыя, што дзеці пастыдаліся запрасіць святара да паміраючага свайго бацькі, і пахавалі таксама без святара. Гэта,
для гэтага чалавека, напэўна, гэта было вельмі непрыемна, напэўна, было б яму крыўдна, калі можна выкарыстоўваць такія тэрміны ў адносін да памерлых, канешне. Вось, поэтому як бы варта нагадаць тое, што абавязкам усіх хрысціянаў з'яўляецца задбаць аб тым, каб пераход таксама нашых блізкіх у вечнасць, каб ён таксама адбываўся па-хрысціянску. Нават калі, можа, дзеці не ходзяць у касцёл, на жаль, да, можа не па-божаму жывуць. Сітуацыі бываюць вельмі розныя, але варта проста ім нагадаць, што гэта моя воля. Добра, вы там не хочаце, але я хачу, каб на маім пахаванні быў святар. Я хачу, калі мне станецца, можа, захварэю, можа, не магу гаварыць, можа, беспрытомны стане буду, бо ніхто з нас не ведае, у якім стане будзе адыходзіць з гэтага свету, каб запрасіць святара. І тут сапраўды баяцца няма чаго, стыдацца абсалютна няма чаго, бо гэта рэчы, якія датычаць перахода чалавека ў вечнасць. Это, напэўна, найважнейшае, што можа з чалавекам здарыцца. Вось, канешне, ніколі там святар не будзе, не павінен нікога асуджаць, там, родных, блізкіх, што так зрабілі, вось, але, напэўна, сітуацыя непрыемная. Вось. Напэўна, ксёндз пробашч хацеў бы памаліцца за сваю парафіяніна ці парафіянку, які адыходзіць у вечнасць. Можа, не пробашч, можа, вікарый, але бо калі чалавек усё жыццё звязаны з парафіяй, то калі пасля смерці ён проста недзе знікае, ніхто не ведае, таксама трошкі можа і, можа быць, па-рознаму прынята і ў парафіі. Вось поэтому тут сапраўды, і, можа, радыёслухачам хочацца звярнуць увагу, не баяцца размаўляць са сваімі блізкімі на тэму таксама свайго пераходу ў вечнасць. Бо сённяшні дзень таксама дзень успаміну ўсіх памерлых вернікаў нагадвае нам аб гэтым. Тут статыстыка 100%. Калі чалавек нарадзіўся, то ён павінен памерці. Мы можам гэту тэму не кранаць, можам яе баяцца, можам яшчэ па-рознаму да яе адносіцца, але справа смерці нідзе не дзенецца. Вось, і таму, можа, часта людзі думаюць, там, якія тэстаменты пісаць, завяшчанне, каму што пакінуць, вось, каму кватэра, каму машына, каму дача. Вось, а пра найважнейшыя тэмы пагавараць баяцца, можа, стыдаюцца, можа, яшчэ што-небудзь. Сапраўды найважнейшая душа чалавека, поэтому аб гэтым варта памятаць. І вось таму, вяртаючыся да гэтага пытання, групы пытанняў, якія былі, вось, канешне, добра і вельмі патрэбна, калі памірае нехта ў сям'і, вось, каб мы ішлі да свайго святара, у сваю парафію, туды, дзе чалавек хадзіў, вось, і ўжо са святаром вырашалі ўсе гэтыя пытанні, пытанні святой імшы, пытанні, як святар прыедзець, можа, калі няма магчымасці служыць святой імшы, прывесці цела, напрыклад, у касцёл. Вось, святар можа, кажу, дамоў прыехаць, і ў рытуальную залу прыехаць, вось, у краматорый прыехаць. Вось, для гэтага перашкодаў няма. Вось, галоўнае прыйсці паразмаўляць з чалавекам, бо зноў-такі, паўтараючы тое, што казаў мінулы раз, вось, фірмы пахавальныя вельмі добрую працу робяць. Сапраўды чалавеку як бы дапамагаюць родным, якія, дзякуй Богу, можа, пахаванні не часта здараюцца, бо мама адзін, тата адна, блізкіх людзей не так многа. Калі трэба это ўсё неяк парадзіць, а чалавек яшчэ можа у горы знаходзіцца, можа, і эмацыйны стан розны бываюць. Вось, конечно, цяжка это ўсё зрабіць, поэтому фірмы, конечно, вялікую працу робяць, там і прынясуць цела, занясуць, апрануць, і труну занясуць, і можна там усё купіць, вось, але каб у гэтым ва ўсім таксама і да святара, які будзе маліцца, вось, это каталіцкі святар, ці это праваслаўны святар, вось, каб да гэтага таксама, не падыходзіць, як тое, што можна купіць, да, я закажу труну, закажу крыжык, закажу там вянкі, і закажу святара. Вось, каб это не было ўсё у адной лініі. Усё ж такі, паўтаруся, і святару важна ведаць, каго ён хавае, якая сям'я чалавека была, якія адносіны да веры, гэтак далей. Вось. Гэта справа такая. Вось. І ў мінулай перадачы мы таксама закранулі, пачалі трошкі гаварыць аб сітуацыях, якіх, калі трэба чалавеку адмовіць каталіцкага пахавання. Вось, можа, гэта сітуацыі, скажам, вельмі непрыемныя. Напэўна, некаму адмовіць пахаванне, гэта і святару непрыемна, вось, і, напэўна, блізкім людзям не хочацца пачуць, што вось ксёндз да вас не прыйдзець па нейкіх прычынах. Вось, але ёсць у касцёле вельмі канкрэтныя прадпісанні, якія гавораць, што ў нейкіх сітуацыях ўсё ж такі, на жаль, трэба
трэба так зрабіць, ну бо чалавек, напэўна, як мы паглядзім, сваім жыццём, сваімі паводзінамі ў жыцці, ну проста яўна даваў знаць, што яму не патрэбен ні Бог, яму не патрэбен ні касцёл. Ну, на жаль, так ёсць. Вось і калі чалавек за свайго жыцця не праявіў ніякія адзнакі навяртання, калі за свайго жыцця не хацеў ні ў касцёл, ні святых сакраментаў. Вось, у мяне таксама быў такі выпадак, памятаю, што жанчына на сілу трошкі запрасіла святара да свайго мужа, вось, тут абсалютна ніяк не хацеў. Вось, уже нібыта ляжаў на ложку, уже там устаць не мог, вось, ну, але, як кажуць, зняўшы тапачак, то святару трохі дасталося тапкам гэтым, вось. Бо ён абсалютна не хацеў ніякім чынам, ён быў, кажуць, я быў партійны камуніст, і ніколі ў жыцці это не было патрэбна. Ну, кажуць, нет, так нет. Да? То есть мы можам маліцца за гэтага чалавека, але ўжо канкрэтных рытуалаў над ім не праводзім. Так вось, што гаворыць касцёл, хто павінен быць пазбаўлены каталіцкага пахавання? Ну і першае, гэта вядомыя, яўныя апастаты, еретыкі і схізматыкі. Хто такія? Мы ўжо некалі ўспаміналі, але, напэўна, яшчэ варта нагадаць, хто такі апастата. Апастата — чалавек, які поўнасцю пакінуў хрысціянскую веру. Да? То есть мы гаворым, што, дзякуй Богу, каб ніхто з нашых вернікаў гэтым не карыстаўся. Вось, ну, але у жыцці можа, як мы ведаем, здарыцца ўсялякае, можа чалавеку, як мы кажам, нешта пераклініць, і ён прыходзіць і гаворыць, што я не хачу нічога агульнага мець з касцёлам, я абвяшчаю сябе як чалавек неверуючы, мне нічога не трэба. Вось. І, нават прыходзіць і кажуць, часамі была такая сітуацыя, каб ксёндз выкрасіў мяне з кнігі ахрышчаных. Конечно, ксёндз это зрабіць не можа, бо хрост застаецца на ўсё жыццё, як мы ведаем. Вось, але калі чалавек публічна, яўна зрабіў такую рэч, можа, не ведаю, у тэлебачанні выступаў, альбо нейкім чынам не толькі просто перастаў хадзіць у касцёл і ўсё. Бо калі просто перастаў хадзіць, там не ходзіць у касцёл, можа, нават там ці на споведзі што-небудзь святару сказаў, што ён там не верыць і гэтак далей. Ну, гэта адна справа. Вось, але калі справа яўная, калі справа публічная, да, то ў такім выпадку чалавек павінен быць пазбаўлены каталіцкага пахавання, пры ўмове, што ён, канешне, перад смерцю не папрасіў, не выказаў нейкіх адзнакаў навяртання. Бо, як мы ведаем, канешне, чалавек можа у астатніх хвілін свайго жыцця навярнуцца, і гэта, і дзякуй Богу, што так адбываецца. Вось. Другая група — гэта такія таксама вядомыя еретыкі. Вось, што такое ересь? Мы ўжо некалі ўспаміналі, што ересь — гэта упартая па прыняццю хросту, адкідаванню праўдаў веры, якіх трэба верыць верай Божай каталіцкай. То есть тое, што мы кажам, заключана ў святым пісанні, у святой традыцыі, тое, што касцёлам пададзена як праўда веры, тое, што мы гаворым догма, да? Калі, напрыклад, нехта зноў-такі публічна пасля розных напамінаў працягвае, напрыклад, сцвярджаць, што Езус, напрыклад, не з'яўляецца Божым сынам, або Маці Божая не з'яўляецца Багародзіцай, або ён не верыць там ва ўнебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі, прычым робіць это публічна, так вось, як я кажу, настойліва, яшчэ недзе там друкуючы розныя рэчы, выступаючы ў такой справе. Вось гэта, на жаль, называецца ерассю. Вось, касцёл таксама асуджае, такі чалавек таксама не можа быць пахаваны па-каталіцку. Ну і схізматык, да? Схізматыкі — это тыя, хто не прызнаюць верхавенства рымскага пантыфіка над усім касцёлам, да? То есть тыя, хто, напрыклад, з каталіцтва перайшоў у нейкую іншую хрысціянскую канфесію і гэтак далей, да? То есть тыя людзі, як бы, павінны быць пазбаўлены каталіцкага пахавання, хаця, зноў-такі, паўтаруся, гэта ўсё робіцца пры ўмове, што яны перад смерцю не выказалі нейкага знаку навяртання. І вось заўсёды пытанне, заўсёды праблема з гэтым знакам навяртання. Вось, часта цяпер, едзячы ў Польшчу, спатыкаешся з такой сітуацыяй, калі паміраюць тыя людзі, якія вось у 80-е годы кіравалі былі ў лідарах камуністычнай партыі Польшчы, якія многа там, можа, зла зрабілі падчас ваеннага стану у 80-х гадах і гэтак далей. Вось, кажуць, прыйшоў час і на іх. Можа, ім там тоже 80-90 гадоў, усе патрошкі паміраюць. Вось, і большасць з іх
мы кажам ўсё ж такі Польша, перад смерцю просіць святара, каб ксёндз да іх прыйшоў. Вось, дзякуй Богу, кажу, гэта вялікая ласка. Як сказаў адзін святар у Польшчы, вось, ну, ўсё ж такі ўсе камуністы перад смерцю просяць святара, камуністы, атэісты, ну, мала які веруючы перад смерцю прасіў, каб да яго прыйшоў нейкі там прадседатель райкома, да? Ўсё-такі, ну, чалавек нешта адчувае, нешта прачувае, і то, што ён хоча, каб святар да яго прыйшоў, хоча выспаведаць за ўсё сваё жыццё, гэта ёсць тое, што мы гаворым, это знак навяртання. Да? Канешне, ні адзін святар не раскажа, што яму сказаў там паміраючы які-небудзь генерал там, альбо партыйны, або што-небудзь яшчэ. Гэта таямніца споведзі. Гэта таямніца споведзі, таямніца навяртання. Вось. Але вось гэты знак, да, што святар быў, што ты чалавек запрасіў святара, што ты чалавек, ну, нейкім чынам, можа быць, часамі нават ужо непрытомны, там, можа, даў знаць вачыма, яшчэ як-небудзь, вось, можа, проста зрабіў знак крыжа. Вось такая сітуацыя таксама была. Святар не паспеў прыехаць, але ён перад смерцю зрабіў знак крыжа, як сказала ягоная ўдава. Ну, няма падстаў не верыць, напэўна, зрабіў. Да? То есть мы ніколі не ведаем вось гэтай астатнія хвіліны, можа, астатнія гадзіны жыцця чалавека, што яго адбываецца ў душы. Вось, таму, канешне, касцёл заўсёды хочацца верыць, што чалавек навернецца. Хочацца верыць, што ў астатнія подыхі жыцця, як ты лотар на крыжы, ўсё ж такі скажа: Пане Езу, успомні пра мяне, калі будзеш у сваім валадарстве. Вось, і таму кажу, гэтай сітуацыі, калі нехта пазбаўлены каталіцкага пахавання, ну, яны вельмі рэдка. То есть тут сапраўды павінна быць нейкая сітуацыя яўнага граху, то есть яўнай апастазіі, яўнай схізмы, такой яўнай ерасі, можа, нават такой вайны, да, у адносінах да касцёла. Вось такое, бо, ну, ўсё ж такі у звычайных сітуацыях, ну, неяк хочацца верыць, што чалавек навярнуўся, ну, хаця таксама сітуацыі бываюць вельмі розныя. Да? Другая група, якая таксама пазбаўляецца, людзі павінны быць пазбаўлены каталіцкага пахавання, это тыя, хто выбралі крэмацыю ўласнага цела па прычынах супраціўных хрысціянскай веры. Да? У мінулай перадачы мы казалі аб тым, што крэмацыю наогул касцёл, ну, не забараняе. Да, мы казалі аб тым, што, ну, хаця настойліва рэкамендуецца пахаванне целаў, вось, але ўсё ж такі касцёл дапускае крэмацыю, калі яна была выбрана па прычынах несупраціўных хрысціянскай веры. Да? А што это такое? То есть мы кажам, што мы верым ва ўваскрашэнне цела. Да? То есть ўсё ж такі воскрешение цела, жыццё вечнае, весь ўсё гэта крэдо, да, веру ў Бога, і калі мы чытаем, мы гэта ўсё гаворым, во што мы верым. Вось. І вельмі важна, калі чалавек думаеш, напрыклад, ну вось, крэміруйце мяне, і там дзе-небудзь з майго праха зрабіць якую-небудзь там сабе якое кольцо там выгравіруйце, альбо што-небудзь яшчэ, пастаўце дома, хай стаіць там у тумбачкі, у вазачкі, яшчэ невядома што. Да, то есть калі гэтыя крэмацыя выбрана з матываў супраціўных хрысціянскай веры, тады чалавек павінен быць пазбаўлены пахавання. Да? То есть нават тады, калі чалавек выбірае крэмацыю, прох чалавека павінен быць захаваны. Або ў зямлі, як мы ведаем, ёсць магчымасць, як кажуць, падзахараніць да нейкага роднага, напэўна. Ось, альбо тое, што называецца калумбарыямі, таксама на нашых могілках мы бачым, што сёння ўсё больш і больш, асабліва на мінскіх могілках, вось гэтых калумбараў, такіх сценак спецыяльных з месцам, дзе спачываюць прохі людзей, якія выбралі крэмацыю. Так вось, яшчэ раз, як бы так расставіць все кропкі над «і», калі крэмацыя выбіраецца з прычынаў не супраціўных хрысціянскай веры, вось тады яна касцёлам не забараняецца, вось тады чалавека можна памаліцца, як я ўжо казаў, святары таксама ездзяць і ў крэматорыі маліцца. Нагадаю, што малітва адбываецца над целам заўсёды. Вось яшчэ над целам, а не над прахам чалавека ўжо. Вось, ну, але таксама, калі крэмацыя была выбрана з прычынаў супраціўных хрысціянскай веры, то, ну, тады, на жаль, чалавек павінен быць пазбаўлены каталіцкага пахавання. І трэцяя група, хто павінен быць пазбаўлены каталіцкага пахавання, гэта іншыя яўныя грэшнікі, вось, якім нельга ўдзяліць каталіцкага пахавання без публічнага скандалу вернікаў. Вось, это зноў-такі справа такая вельмі,
ну можа абшырная, вось. І можа з ёй звязаны такія от можа мясцовыя традыцыі, якія часамі існуюць вось у парафіях. Вось пасля людзі званяць у куру, святары званяць у куры, пытаюцца, як паступаць у такой ці іншай сітуацыі. Аб чым я кажу? Напрыклад, ёсць у парафіях, ну конечно, тут гаворка больш пра вясковыя парафіі, дзе бо ў Мінску гэта вельмі цяжка, мінскія парафіі, як мы ведаем, можа больш такія ананімныя трошкі, да? Ёсць, напрыклад, першая пятніца месяца. Святар едзе па вёсках са святой камуніяй, спавядае людзей, альбо нейкі іншы нагоды перад святам, перад Божым нараджэннем, перад Пасхай. Святар едзе па сваёй парафіі, па вёсачках, заходзіць з адной хаты ў другую, ведаюць, дзе ляжаць хворыя людзі, якія самі не могуць прыйсці ў касцёл. Вось каго трэба паспавядаць, каму трэба удзяліць сакрамент намашчэння хворых, каму трэба удзяліць святую камунію. Вось ім людзі пра гэта ведаюць, вось чакаюць святара, але ёсць, напрыклад, нейкі чалавек, адзін, другі, трэці, які на працягу некалькі гадоў, лежачы дома, не ходзячы ў касцёл, святар пытаецца прыйсці да вас і кажа: не, мне не трэба. Раз, другі, трэці, чацвёрты: не, дзякуй, мне ксёндз не трэба. Добра. Вось, ну калі то чалавек памірае, вось, канешне, родныя прыходзяць у касцёл, каб ксёндз прыехаў, пахаваў, і памаліўся, і тое, і сёе, і пятае, дзесятае. Ксёндз говорыць: слухайце, на працягу 3 гадоў я прыхадзіў да вашага бацькі, і мне заўсёды перада мной закрывалі дзверы. Казалі: не патрэбен нам ксёндз, не патрэбна святая камунія, не патрэбна святая споведь, не патрэбна намашчэнне. І калі я зараз гэта чалавека, ну, таксама пахаваю, як усіх іншых, ну, то людзі што скажуць? Да? Поэтому тут нават гаворка не столькі пра людзей, сколькі, ну, есть некаторая справа, пытанне аб настаўленні гэтага чалавека. Да? Калі мы кажам пра яўна грэшнікаў, ну, то ведаем, што ходзіць ксёндз, да? Ведае, што ёсць магчымасць прыступіць да святых сакраментаў. Чаму гэтага не робім? Да? І поэтому, ось, у такіх сітуацыях часцей за ўсё ксёндз імшу адправіць у касцёле. Да, ён можа не паехаць на могілкі, ён можа домой не прыехаць. То есть нейкае адрозненне ў такіх з матываў такіх, можа, педагагічных трохі некаторыя святары робяць. Гэта не значыць, што яны, ну, скажем, робяць нешта дрэннае. Да? То есть, потому что, ну, бо абавязак памаліцца, ну, святую імшу ксёндз за іх адправіць, напэўна. А ўжо пайсці на могілкі, не пайсці на могілкі, тут ужо можа быць нейкае такое вось трохі, ну, на выбар святарамі, але менавіта павінны быць канкрэтныя такія, скажем, правілы, канкрэтныя рэчы, ну, у якіх сітуацыях святар ідзе на могілкі, калі не ідзе на могілкі. Напрыклад, у некаторых пытаннях ёсць, у некаторых парафіях ёсць пытанне алкаголю, вельмі моцна звязана. Калі на пахаванне будзе алкаголь, то святар не ідзе на могілкі. Ёсць такое канкрэтнае правіла, людзі ведаюць, людзі да гэта прызвычаіліся, выбіраюць, што мы хочам на пахаванні. Альбо алкаголя выпіць, альбо каб ксёндз памаліўся. Вось. Каб тут у гэтых справах таксама не падыходзіць да ксяндза, што ксёндз павінен нешта. Да? Да, святую імшу, ксёндз павінен правіць святую імшу ён адправіць. Вось, калі там на выпамінках чалавека там напішам. Вось. Але зусім іншыя справы, вось, калі могуць быць, што святар так або інакш паступае, бо, кажу, такіх заяў у курыю таксама многа паступае, асабліва нехта памірае. Зусім недавно была вот эта сітуацыя, пра якую я расказваю, да? Званіць жанчына з адной парафіі: вось ксёндз такі благі, не хоча хаваць нашага тату. Я говорю: ну так просто не можа не хацець. Што да? Не, ўсё добра, тата такі добры быў, ўсё, пятае, дзесятае. Вось, званю да святара, пытаюся, у чым справа. Ну, кажуць: ну, я 3 гады хадзіў, і, ну, ні разу мяне не прынялі, заўсёды казалі, не трэба, перад носам дзвер закрывалі, добра, што сабак не спускалі. Да? Ну, пытанне. Тады я званю да гэтых людзей, кажу: чаму ж вы казалі мне, кажаце неправду, бо ксёндз хадзіў, вы не хацелі. Ой, так, ну, навошта нам ксёндз быў? Ну, вось, але цяпер, як памёр, я хачу, каб тату пахавалі. Я хачу. Вось, і ксёндз павінен. Да? То есть, поэтому, каб такое таксама немножко адносіны, мы павінны гэтай рэчы таксама пільнаваць. Вось ёсць пэўныя правілы. Да? І тут у гэтай сітуацыі ксёндз на парафіі, ён таксама можа, ну, тут трошкі ў яго, скажем так, рукі развязаны этой сітуацыі, ён можа устанаўліваць пэўныя правілы, якія ёсць на парафіі. Кажу, яшчэ раз паўтарусь, гэта можа больш дзейнічае на вясковых парафіях, бо у тым самым Мінску, ну, это зусім іншыя абставіны. Вось. Але
Пры наяўнасці, права гаворыць далей, якога-небудзь сумнення трэба параіцца з ардынарыя месца, рашэнне якога трэба падпарадкавацца. Да? Заўсёды мы просім святароў, калі ёсць нейкае сумненне, як рабіць, як не рабіць, каб не было скандалу. Вось. Ці трэба пазваніць у курыю, заўсёды ёсць такая магчымасць параіцца з супрацоўнікамі курыі, з ардынарыем, з канцлерам. Вось. І такім чынам гэта пытанне будзе вырашана. Яшчэ скажу, паўтаруся, нікому не залежыць, і святару не залежыць на тое, каб чалавеку нейкае зло зрабіць. Не, толькі ёсць пэўныя справы, якія нельга, якія проста таксама парадак павінен быць у некаторых іншых справах. Вось гэта тое, што датычыць сакраменталію, пра якую мы ўжо гаворым, пра пахаванне чалавека. Вось і сёння гэтага зноў такі скажу, сёння акурат такі дзень 2 лістапада, калі сапраўды гэтыя справы вельмі важна, каб яны былі. Вось і можа, яшчэ хацеў бы сказаць, што ў гэтыя дні на нашых парафіях вельмі часта адбываецца спецыяльная малітва, мы кажам, ютрань за памерлых альбо нешпары за памерлых. Вось такая спецыяльная частка літургіі гадзінаў, калі чалавек, калі касцёл моліцца, калі касцёл моліцца за нашых блізкіх памерлых. І вось так, можа, трошкі пераходзячы ўжо трошкі з тэмы пахаванняў, вось, на тэму тое, што называецца літургія гадзінаў, вось тыя малітвы, якія часта мы кажам ютра, нешпары, асабліва, зноў-такі паўтаруся, у гэтых днях яны неяк так больш становяцца адкрытымі ў касцёле, пробушы заахвочваць верніка і маліцца ютрань за памерлых альбо нешпары за памерлых. Вось што гэта такое? І хацелася перайсці трошкі да іншых рэчаў, якія называюцца літургіяй гадзінаў. Наогул, што гэта такое? Да, літургія гадзінаў альбо кніга брэвіяры, якую святары моляцца, гэта тое, што касцёл, выконваючы святарскую місію Хрыста, цэлебруе літургію гадзінаў, у якой ён, слухаючы Бога, прамаўляючага да свайго народа і успамінаючы таямніцу збаўлення, праслаўляе бесперапынна Бога спевам і малітвай і просіць аб збаўленні ўсяго свету. Да, то есть варта ведаць, што святары, акрамя таго, што цэлебруюць святыя імшы у розных інтэнцыях, да, за жывых, за памерлых, яны яшчэ акрамя гэтага маюць абавязак цэлебрацыі гэтай літургіі гадзінаў. Тое, што касцёл гаворыць, да, то есть выконваючы святарскую місію Хрыста, пастаянна ідзе малітва за касцёл і за ўвесь свет. Да? І поэтому гэта справа таксама вельмі важная. І вось і святары, то есть нават не толькі святары, усе асобы духоўныя, пачынаючы з дэканата, маюць абавязак здзяйсняць літургію гадзінаў. Калі мы кажам, што ёсць ютрань за памерлых альбо нешпары за памерлых, гэта толькі адна частка літургіі гадзінаў, а наогул уся літургія гадзінаў, малітва брэвіяры складаецца з 5 такіх частак, з 5 літургічных гадзінаў. Гэта гадзіна чытанняў, гэта ютрань, гэта малітва альбо перад поўднем, апоўдні, або пасля поўдні, звычайна моліцца нейка адна з тых малітваў, таксама нешпары, гэта вечаровая малітва, і камплета, гэта ўжо малітва на заканчэнне дня. Вось, дык вось, духоўныя асобы, святары, дыяканы, яны маюць абавязак маліцца літургіі гадзінаў поўнасцю. Гэты абавязак яны таксама прымаюць на сябе у момант прыняцця сакраменту пасвячэння. Вось, і таму гэта справа вельмі важна. Але таксама літургія гадзінаў, да літургіі гадзіну заахвочваюцца таксама светскія вернікі. Вось, каб мы ведаем, што год назад адбылося такое ўрачыстае адкрыццё брэвіяры на беларускай мове, спецыяльная інтэрнэт-старонка, якая цяпер некалькі месяцаў не дзейнічае, яшчэ, бо няма 4-го тома на беларускай мове. Вось, але тым не менш, да, таксама светскія вернікі могуць у гэтым удзельнічаць, і асабліва вось гэтая малітва важна, як адзін з элементаў гэтай малітвы, гэта ютрань за памерлых альбо нешпары за памерлых. Вось гэта частка літургіі гадзінаў, якую касцёл таксама заахвочвае, каб маліліся. Дык вось, калі мы кажам, што святары маюць абавязак
поўнасцю цэлебраваць літургію гадзінаў, то іншыя, можа, кансакраваныя асобы, яны цэлебруюць літургію гадзінаў па нормах сваіх канстытуцый, сваіх прадпісанняў. Да? Напрыклад, гэта можа быць ранішняя малітва, ютрань, можа быць вячэрняя малітва нешпары, можа быць ютрань і нешпары, можа быць яшчэ камплект да гэтага дыходзіць, можа быць нейкая малітва на працягу дня. Наогул, у чым літургія гадзінаў заключаецца? Што это за малітва? Чаму яна такая важная? Да? Гэта малітва Божым словам, малітва псальмамі. Бо асноўны касцяк літургіі гадзінаў складаюць псальмы. Можа, часамі яны, скажем, не вельмі зразумелыя для... Вось цяпер, як ёсць ужо мінскі катэдральны капітул, он таксама збіраецца ў нейкія канкрэтныя дні, вось, і асноўным іх заданнем з'яўляецца такая урачыстая цэлебрацыя нейкай часткі літургіі гадзінаў, нешпараў, ютрань і гэтак далей. Вось, і людзі, якія першы раз трапляюць на гэтую малітву, яны не да канца разумеюць, што это такое. Да? Ну, нешта святары моляцца, нешта спяваюць, нешта гавораць. То есть гэта не імша, гэта нейкая такая малітва спецыяльная. Сапраўды, гэта варта ведаць, што это малітва Божым словам, малітва псальмамі. То есть у гэтай малітве таксама і увесь касцёл моліцца для таго, каб сапраўды удзельнічаючы ў справе збаўлення ўсяго свету, да, удзельнічаючы ў гэтай справе, калі сапраўды якая сапраўды эта малітва вельмі патрэбна, і асабліва, яшчэ раз паўтаруся, патрэбна у гэтых днях асабліва малітва за памерлых. Вось, і што датычыць такой вось цэлебрацыі літургіі гадзінаў, таксама вельмі важнай рэччу з'яўляецца тое, што вось, вельмі важна прытрымлівацца тых канкрэтных перыядаў, да, альбо часаў дня, калі эта малітва моліцца. Калі мы кажам, што ёсць ютрань, добра, каб яна малілася раніцай. Канешне, раніца это паняцце можа быць у кожнага па-свойму. Можа быць раніца ў каго ў 4-5 раніцы, а нехта можа прачнуцца ў 11-12, для яго будзе раніца. Вось, калі мы кажам пра нешпары, што гэта малітва вячэрняя, то некаторыя кажуць, ужо пасля 12, пасля часу ўжо можна вячэрнюю малітву маліцца, тым больш, калі можа вечарам нейкія там мерапрыемствы альбо што-небудзь іншае. Да? Але касцёл заахвочвае ўсё ж такі, каб вось гэтая малітва нястомная, як мы кажам, нястомная, пастаянная малітва касцёла, каб яна заносілася да ўсемагутнага Бога менавіта вось у гэтай канкрэтныя гадзіны. Да? То есть тыя гадзіны, якія касцёл прадпісвае, каб эта малітва пастаянна трывала. Малітва, як мы кажам, малітва за касцёл, молитва за живых и молитва за померлых. Вось поэтому гэты захвочыва удзельнічаць у гэтых набажэнствах, якія адбываюцца ў парафіях. Ведаю, у вельмі многіх парафіях цяпер моляцца нешпары пахавальныя, вось асабліва ў гэтыя дні, зноў-такі для таго, каб дапамагчы нашым блізкім памерлым. Вось. І на гэтым вось нам гукарэжысёр падказвае, што яшчэ ёсць нейкі час. Вось. Поэтому думаю, што вось эта тэма пахавання, якую мы закранулі, можа, у каго ёсць якія пытанні, таксама можна званіць у студыю, задаваць розныя пытанні. Вось, але хачу яшчэ раз, можа, нагадаць усім нашым радыёслухачам, што ў гэтыя дні заахвоціць яшчэ раз, каб мы наведавалі могілкі, каб мы наведавалі сёння касцёл, хто яшчэ не быў на святой імшы, каб яшчэ, можа, вечарам скарысталіся з гэтай магчымасці, каб карысталіся з гэтай магчымасці атрымання адпустаў, так, адпустаў для нашых блізкіх памерлых, бо памерлы чалавек ужо сабе дапамагчы нічым не можа. Толькі мы сёння сваімі малітвамі, сваімі адпустамі, якія за іх афяроўваем, таксама сваімі святымі імшамі, мы можам таксама ім дапамагчы. Яшчэ, можа, гаворачы аб сённяшнім дні, варта ўзгадаць тое, што ў нашай традыцыі называецца выпамінкамі. Да, тое, што мы, кажам, пішам на картачках імёны сваіх блізкіх памерлых, вось, адносім у закрыстую, там, ці нейкім іншым чынам пераказваем святару, вось, іх чытаюць перад святой імшой, да, часамі кажуць, пачуў, не пачуў, было, не было. Вось, напэўна, каб нас на нейкай вялікай парафіі пачуць імёны сваіх блізкіх памерлых, то трэба вельмі уважліва слухаць, бо тут гаворка ідзе аб тысячах імёнаў, можа, аб тысячах прозвішчаў. Вось, толькі тут гаворка, можа, не столькі важна прачыталі, не прачыталі, да, то есть, калі мы
гэтыя выпамінкі, то есть эту запісачку, эту картку падалі, то напэўна яна недзе ёсць, напэўна яна была прачытана, ну бо гэта таксама і для святароў вельмі важна. Вось у гэтых інтэнцыях ёсць вельмі па-рознаму на парафіях. Часамі у гэтых інтэнцыях цэлебруюцца святыя імшы. Часамі увесь месяц моліцца ружанец за памерлых. Часамі ёсць гэта малітва нешпараў або ютрань за памерлых. Вось кожная парафія робіць это нейкім сваім чынам, і нельга сказаць, што на адной парафіі горш альбо лепш. Да? Адна малітва лепшая, другая горшая. Да? Тут 5 святых імшаў адпраўлена, тут 10 святых імшаў адпраўлена. Да? Гэта варта ведаць, што логіка Божая, яна зусім не логіка чалавечая. Вось, такой бухгалтэрыі у Бога, як у нас няма. То есть сколькі разоў прачыталі, сколькі не прачыталі. Вось толькі ўсе гэтыя выпамінкі, усе гэтыя карткі, усе гэтыя імёны памерлых, можа, часамі нават нам, калі мы іх слухаем, то так трошкі нудна бывае, бо слухаем, хочучы пачуць імёны сваіх блізкіх памерлых, вось, но чуючы ўсе іншыя імёны, так яны могуць у адну ухо ўляцець, другое вылезець, але заўсёды памятаем, што это імёны людзей, якія жылі на гэтым свеце, якія жылі на гэтым свеце перад намі, якія і сёння ўжо знаходзяцца ў вечнасці. Вось. І касцёл, асабліва ў гэтыя дні, асабліва ў дні з 1 па 8 лістапада, да, сваёй малітвай падтрымлівае іх для таго, каб сапраўды гэта справа збаўлення чалавека, каб яна сапраўды здзейснілася, да, каб кожны чалавек быў збаўлены, бо гэта з'яўляецца Божай воляй. Таму захвочваю, хто яшчэ, можа, не быў у касцёле, хто, можа, забыўся некага успомніць на сваіх выпамінках, а сапраўды гэта зрабілі, вось, каб гэты час сапраўды не прайшоў надарэмна, бо для нас таксама прыйдзе час, калі трэба будзе дасіць з гэтага свету, і вельмі важна, каб таксама за нас нехта маліўся. Паважаныя слухачы, на гэтым наша перадача заканчваецца, і ў наступную пятніцу мы зноў ужо сустрэемся з вамі, будзем ужо казаць пра тэмы можа больш вясёлыя. Вось, аб чым это будзе, пакуль няхай застанецца такім добрым сюрпрызам. З усімі развітваюся, пахвалёны Jesús Христос. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.